На першы план выходзіць стан печаў. На яго выратавальнікі Гомельшчыны звяртаюць пільную увагу падчас абходаў домаўладанняў. У Будакашалёўскім раёне аператыўная абстаноўка складваецца няпроста. З пачатку года тут адбылося больш як 40 пажараў, якія забралі жыцці 5 чалавек. Каб знізіць рызыкі і прадухіліць новыя трагедыі, на тэрыторыі раёна праводзіцца спецыяльнае прафілактычнае мерапрыемства МНС «Дом без пажару». У Мікалаеўскім сельсавеце, дзе пражываюць больш за 650 сельчан, наведали домоуладание, проверили стан печаў и дымоходов. Работники МЧС посещаются домовладения граждан. Особое внимание уделяется состоянию печного отопления, наличию и исправности автономного пожарного извещателя. Также гражданам доводятся основные требования пожарной безопасности. До отопительного сезона осталось совсем немного, поэтому призываем граждан привести в исправное состояние свое печное отопление, посмотреть наличие притопочного листа, заштукатурить, побелить дымоход. Ну и, конечно, при использовании отопительной печи соблюдать требования пожарной безопасности при эксплуатации. Аднак работа выратавальнікаў не абмяжоўваецца толькі адраснымі абходамі. Для жыхароў вёскі Мікалаеўка арганізавалі сельскі сход. На сустрэчы з насельніцтвам прывялі прыклады трагічных выпадкаў, якія адбыліся па прычыне няспраўных печаў. І яшчэ раз нагадалі, якасная падрыхтоўка да ацяпляльнага сезона – адказнасць кожнага.